Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Прывітанне, гэта падкаст каля літаратуры. Мяне завуць Марыя, я рэдактарка праекта Літрадыё, і сёння мой госць гэта культурны журналіст Дзяніс Марціновіч. Дзяніс, вітаю вас. Добрый дзень. Я хацеў бы адразу дадаць, што бадай не толькі культурны журналіст, паколькі я бараніў свой час кандыдацкую дысертацыю па гісторыі, лічу вартым дадаць, што я гісторык і таксама крытык, бо шмат пішу пра тэатр. Так, сапраўды, вось вельмі слушная заўвага. Я б сканцэнтравала ўвагу на тым, што культурны журналіст, таму што першае пытанне, якое хацела задаць, яно менавіта звязана з культурнай журналістыкай, але насамрэч Дзяніс шмат у чым вядомы. А што датычыць культурнай журналістыкі, то пытанне такое. Я проста калі думаю, хто ў нас культурныя журналісты умоўна, то я адразу ўзгадваю Дзяніса Марціновіча і потым разумею, што я нават не ведаю, ці ёсць у яго канкурэнцыя. Вось, Дзяніс, як вы думаеце, чаму так у нас атрымалася, што вы займаеце нейкую такую унікальную нішу? Дзякуй вялікі за такую характарыстыку. Я бадай з ёй не зусім схаджуся. Па-першае, пакрыўдзяцца мае калегі. Па-другое, ўсё ж такі гэта не зусім так. Зараз глобальная праблема апошніх гадоў, што журналістыка стала ананімнай. І зараз з'яўляецца дастаткова шмат цікавых розных тэкстаў, самых розных СМІ. Але мы не ведаем іх аўтар. Можа быць, ва ўсіх СМІ піша адзін і той жа журналіст, які шматстаноўшчык, такі сучасны стаханавец. А можа, гэта іх тысячы, дзесяткі тысяч, канешне, жартую людзей, але мы не ведаем. Таму зараз, калі мы кажам пра культурную журналістыку, то гэта ўсё ж такі рэаліі да 20-21 гадоў, калі імёны былі вядомыя. І я лічу, што і тады было шмат журналістаў, якія пісалі пра культуру, пісалі шмат і пісалі добра. Напрыклад, можна згадаць Александра Чарнуху, які працаваў у выданні «Анлайнер» і цудоўна і вельмі шмат пісаў пра музыку. Можна згадаць Ганну Ефременка, якая была галоўнай рэдактаркай афішы «Тутбай» і пісала пра кіно, і пісала на прафесійным узроўні. Можна згадаць Ірэну Каціловіч, якая працавала ў дзяржаўнай звяздзе і нават у тых умовах друкавала рэцэнзіі. Таму культурных журналістаў яны ёсць, іх дастаткова шмат. Што тычыцца мяне, я рады, калі у кагосьці з людзей культурная журналістыка асацыюецца са мной, але ўсё ж такі тут адна з прычын не толькі ўва мне, а ў маім выданні, бо я 5 гадоў працаваў на партале Тутбай, і Тутбай без перабольшвання чыталі ўсе. Магчыма, не ўсім ён падабаўся, магчыма, шмат каму хацелася яшчэ культуры больш, але я ўпэўнены, што ў тых умовах я рабіў усё, што мог, пісаў максімальна шмат, і паколькі Тутбай чыталі без перабольшвання ўсе беларусы, то, магчыма, хтосьці ведае ў тым ліку і мяне, як аўтара Тутбая, як рэдактара рубрыкі, якая адказвала ў тым ліку за асвятленне культуры і гісторыі. Я думаю, што вы яшчэ і такая вядомая постаць, у тым ліку вас праз выданне кнігі «Дон-Жуанскі спіс Караткевіча», так, або «Жанчыны ў жыцці Владзіміра Караткевіча». Дарэчы, чым вось адрозніваюцца, патлумачце, калі ласка, вось усе гэтыя выданні, так, як яны там, можа быць, удасканальваліся, як вы, магчыма, паляпшалі стыль або штосьці дапрацоўвалі? Насамрэч, гэтых выданняў 4, але глобальна, канешне, гэта адзін вялікі праект. Бо спачатку была кніга «Дон-Жуанскі спіс Караткевіча», якая з'явілася ў 2012 годзе. Гэта, бадай, была такая першая кніга на гэту тэму, бо ніхто нічога не пісаў пра гэта. І пра жанчын, якіх кахаў Караткевіч, пра многіх з іх я расказаў упершыню. Потым з'явілася ідэя другога выдання, але ў працэсе, калі пайшлі знаходкі за знаходкай, атрымалася, што кніга павялічылася на траціну. І я тады падумаў, што калі траціна, то карэктна ўсё ж такі назваць па-іншаму ўжо. Гэта ўжо самастойная кніжка, гэта вялікі аб'ём. І так з'явілася кніга «Жанчыны ў жыцці Владзіміра Караткевіча». Прайшоў час, а потым дзесьці, напэўна, годзе 18-19 Андрэй Янушкевіч прапанаваў зрабіць электроннае выданне гэтай другой кнігі. І вось для другога выдання я зноў-такі дадаваў матэрыял, дадаваў фактуру, дадаваў нешта знойдзенае. Гэта было 3е выданне, а ўжо 4е выходзіла ў 2021 годзе, але фактычна яно ўяўляла сабой друкаваны варыянт 3. Калі я яшчэ нікога не забытаў у гэтых некалькі варыянтах. Па вялікім рахунку, тое, што я мог, па гэтай тэме я напісаў. Зараз, калі умоўна пафантазіраваць і выдаваць 5, то гэта ўжо будуць нейкія старонкі літаральна дададзеныя, не раздзелы. Вось, напрыклад, зараз
я ўжо нават забыўся, напрыканцы мінулага года ці ў пачатку гэтага года памерыва Ніна Молева, якую кахаў Караткевіч. У СМІ было шмат інфармацыі пра яе, і натуральна, што асобныя штрыхі можна дадаць да яе біяграфіі, дзесьці там тое-сё ўдакладніць, то бок умоўна староначка якая-небудзь дадасца, калі была патрэба такога вытання. Але глобальна я думаю, што не, таму што калі гэту кніжку ўжо далей трэба умоўна пісаць біяграфію Караткевіча. А вось гэта кніга яна скончана, гэта цэласны погляд на гэту праблему. А як вы вось адчулі патрэбу ў такой кнізе? Скажам, чаму вы выбралі не шлях манаграфіі навуковай, а менавіта вось шлях такой злёгку правакацыйны? Як прыйшло гэтае жаданне напісаць менавіта такі твор? Пісаць манаграфію я не збіраўся адразу, бо справа ў тым, што я якраз калі я пісаў яе, я вучыўся ў аспірантуры, вучыўся на аспірантуры гістарычнага факультэта. Я пісаў дысертацыю па гісторыі. І пісаць адначасова дзве дысертацыі, это ж у нейкай ступені манаграфія, калі выдаць дысертацыю, манаграфія атрымаецца. Пісаць дзве навуковыя працы гэта нешта такое самазабойчае, гэта не варта абсалютна. І якраз у мяне было жаданне зрабіць нешта іншае, але тут такі момант, што правакацыйны тут бадай толькі загаловак. І шмат людзей, былі людзі такога кансерватыўнага светаўспрымання, якіх абурыў такі загаловак, але насамрэч у кніжцы прыдрацца няма да чаго, бо я пісаў, тут была такая задача адначасова два ў адным. З аднаго боку напісаць лёгка, але з іншага боку напісаць асновай на факты. І калі б там была нейкая жаўцізна, каб там было нешта такое непраўдзівая, было б хоць хто-небудзь бы абурыўся бы, я не ведаю, можа, у суд падаў бы, а ніякіх, фактычна ніводнай крытыкі з пункту гледжання фактуры я не пачуў за ўсе гэтыя гады. Першая кніжка выйшла ў 12-м годзе, нагадаю, прайшло 12 гадоў. І гэта спроба расказаць папулярна, бо у нашай гістарычнай навуцы, бо гістарычную навуку я ўсё ж такі адсочваю найбольш, можа быць, нават гуманітарыстыцы, скажу, ёсць такая вялікая праблема, калі людзі, я ведаю шмат людзей, якія цудоўныя расказчыкі вось у непасрэдных кантактах, непасрэдных зносінах. Яны расшукваюць цікавую фактуру. Але потым яны сядаюць пісаць сваю кнігу і атрымліваецца вельмі акадэмічна. Вельмі цяжка для ўспрымання. Каб гэта не гучала такія нейкія папрокі невядома павышаным людзям, я скажу, што пра прыклад майго дзядулю. Пра майго дзядулю Міхась Іосіфавіч Мушынскі, у філалогіі ён усім вядомая асоба, доктар філалагічных навук, прафесар, член-карэспандэнт Акадэміі навук Беларусі, легенда, без перабольшвання. Але я шчыра скажу, што мне слухаць яго было цікавей, бо тыя размовы на кухні, напрыклад, калі я гасцяваў у іх з бабуляй, размовы іх пра літаратуру, па філалогію, гэта былі цікавейшыя, чым пераважная большасць лекцый на гістарычным факультэце БДУ, які я слухаў. Гэта было проста школа жыцця. Але калі дзядуля пачынаў пісаць, ён, яго так навучылі. Гэта не прэтэнзія да яго, каб ніхто не ўспрымаў гэта як нейкае такое вось. Прыйшло новае пакаленне і выкідвае з карабля сучаснасці класікаў. Але ён пісаў, суха, дастаткова суха, акадэмічна, і мне, каб прабрацца да глыбіні яго думак, трэба было, прыкласці пэўныя намаганні. І мне хацелася сумясціць вось гэта два ў адным, не адмаўляючыся ад глыбіні, пры гэтым крышачку спрасціць дарогу да чытача. Бо ў Беларусі ёсць такая праблема, калі лічыцца, што чалавек напісаў проста, гэта павярхоўна, значыць. Трэба напісаць як мага больш разумна. Вось калі ніхто не разумее, тады гэта глыбіня. А гэта неправільна. Я з гэтым падыходам змагаюся, кажуць, гадамі, дзесяцігоддзямі. І гэта неправільна. Прастата гэта не ёсць павярхоўнасць. Гэта, наадварот, талент, здольнасць расказаць так, каб умоўны гуманітарый зразумеў цябе. Я прывяду яшчэ адзін прыклад. Ёсць такі цудоўны гісторык Юрый Туронак. У яго ёсць біяграфія Вацлава Івановскага, дзеяча беларускага нацыянальнага руху першай паловы 20-го стагоддзя. Я ніколі не цікавіўся яго біяграфіяй, я ведаў толькі яго прозвішча, нейкія агульныя факты. І калі я пачаў чытаць Туронка, я быў у захапленні, я гэту біяграфію проста праглынуў. Прычым без ведання гэтага асабліва перыяда. І я лічу, што так і трэба пісаць. Пісаць так, каб чалавек гуманітарны, які мае патэнцыйную цікавасць, ён чытаў кнігу захапленні. Яго не спынялі нейкія фармулёўкі, нейкія цяжкія канструкцыі, гэтак далей. Я паглядзела гэтае выданне донжуанскага спісу Владзіміра Караткевіча, і вы яшчэ там абазначылі праблему, што нам патрэбны свой Андрэ Маруа. Чалавек, які ўмее пісаць біяграфіі такой даступнай мовай, цікавай мовай. І вось як вы лічыце, у нас з гэтым сітуацыя палепшылася?
Я думаю, што на вялікі жаль не палепшылася, ну, яна не можа палепшыцца. Таму што для біяграфіі наогул вельмі запатрабаваны жанр, я мяркую, ва ўсім свеце. І згадзіцеся, калі, напрыклад, вы зацікавіцеся перабудовай, вы пачытаеце біяграфію Міхаіла Гарбачова, але наўрад ці вы будзеце чытаць кнігу, напрыклад, «Эканамічная рэформа ў СССР» Гарбачова. Гэта ўжо другая, трэцяя, чацвёртая прыступка. І кнігарні ва ўсім свеце літаральна заваленыя біяграфіямі. Вы паедзеце ў Англію, вы ўбачыце ў кнігарні дзесяткі біяграфій Чэрчыля. Але для таго, каб гэта было папулярна, ну, патэнцыйна умоўна попыту чытача, напрыклад, ёсць. Але для таго, каб людзі займаліся напісаннем біяграфій, трэба, ну, натуральна, трэба тое, пра што неаднаразова кажуць мае калегі, трэба рынак, трэба ганарары, трэба, каб людзі маглі зарабляць жыццё напісаннем біяграфій. У цяперашніх умовах гэта нерэальна. Таму што, напрыклад, той ж біяграфіі Мікалая Слюнкова я пісаў, атрымліваецца колькі, гадоў 15 атрымліваецца. Натуральна, я не займаўся тым, што я не сядзеў кожны дзень. Я паралельна рабіў безліч праектаў, я пісаў дысертацыю, я пісаў артыкулы, пісаў рэцэнзіі, я мог пісаць, не ведаю, тыдзень, а потым вярнуцца праз паўгады ці год, але гэта, ну, гэта прыклад таго, што гэта робіцца, любая біяграфія, гэта, ну, як рэшце, як любы раман, як любая повесць, як любая, наогул, пераважна творчасць у Беларусі, гэта робіцца ў вольны час. І пакуль гэта будзе рабіцца ў вольны час, ну, натуральна, людзі будуць пісаць, людзі будуць рабіць, таму што заўжды ёсць прага да самавыражэння, як мінімум. Але гэта будзе такія, хутчэй, адзінкавыя крокі да вырашэння праблем, але не стратэгічна. Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Добра, ну вось мы, уласна, і перайшлі да кнігі пра Мікалая Слюнкова. Я хочу нагадаць крыху слухачам, што кніга пабачыла свет сёлета ў выдавецтве Янушкевіч, прысвечаная яна сакратару Кампартыі БССР 80-е гады Мікалаю Слюнкову. Назву мае адпаведную, Слюнков палітычная біяграфія. Ну і наогул нагадаю, што вось у 20-м стагоддзі БССР кіравалі сакратары Кампартыі, іх было больш за 20, самым вядомым, напэўна, быў Машэраў, але людзей розных на пасадзе гэтай было шмат. І цікава, што сапраўды, вось, як ужо казаў спадар Дзяніс, няма такой нармальнай мовай напісаных біяграфій гэтых людзей, то бок зноў тут нейкая дзялянка, на якой можна рабіць і рабіць. На што вы наогул у такім разе абапіраліся пры стварэнні гэтай кнігі? Ну і наогул, можа, пра выбар персанажа таксама пару слоў. Я бадай пачну з адказу на тое, чаму выбар персанажа. Я пачынаў пісаць гэту кнігу напрыканцу нулявых гадоў, калі яшчэ быў студэнтам гістфака, і тады быў дастаткова такі песімістычны перыяд, была плошча 10-го года, былі рэпрэсіі, было такое адчуванне, надзея, потым разгубленасць. І я сканчваў пісаць гэту кнігу ў 22-23 годзе, калі сітуацыя пагоршылася яшчэ ў разы, і зараз сітуацыя канца нулявых, пачатку 10-х, здаецца, не такой уже страшнай. І вось гэта адчуванне такой безнадзейнасці, прыгнечанасці, і ў параўнанні з гэтым кантраст падзей перабудовы. Калі мур рушыўся літаральна на вачах, калі была надзея, калі камуністычныя сілы адступалі па ўсіх франтах, і калі літаральна за некалькі гадоў мара пра незалежную Беларусі стала рэальнасцю. І вось я вельмі зацікавіўся гэтым перыядам, ён мяне вельмі натхняў. І я памятаю, што калі ў нейкія такія не самыя, можа, добрыя часы, мне часам старалася, што я перасчытваў падзеі 91-го года. Вось калі путч правальваецца, забараняюць камуністычную партыю, абвяшчаецца незалежнасць Беларусі, гэта давала надзею, гэта давала нейкі пазітыў, гэта вельмі натхняла. І вось калі я пачаў цікавіцца перабудовай, я нечакана даведаўся, што быў такі Мікалай Слюнкоў, пра якога я тады нічога не ведаў, які, як высвятляецца, адзін з некалькіх беларусаў, якія трапілі ў Маскву і трапілі ў склад палітбюро. Паколькі далёка не ўсе чытачы маюць гістарычную адукацыю, увогуле памятаюць все гэтыя савецкія звычкі, традыцыі, я нагадаю, што палітбюро гэта быў такі вузкі калегіяльны орган з 10, можа, 15 чалавек, і людзі, якія ўваходзілі ў палітбюро, уласна кіравалі Савецкім Саюзам.
І беларусаў толькі 3 беларуса, апошні год ужо палітбюро не адыгрывае ніякай ролі, апошні год аснавання Савецкага Саюза. Дык вось толькі 3 беларуса былі ў палітбюро ў перыяд росквітай сілы. Гэта Андрэй Храмыка, больш за чвэрць стагоддзя быў міністрам замежных спраў Савецкага Саюза. Быў такі Кірыла Мазураў, які ўзначаліў БССР Дамашэрава, і вось уласна Слюнкоў. 3 чалавекі. І было вельмі цікава, што беларус зусім простай сям'і. Ён нарадзіўся у Рагачоўскім раёне, у бедным мястэчку. У яго памёр вельмі рана бацька, яго маці адна выхоўвала, які абсалютнай галечы вылез на такі верх. Пра галечу прыклад такі, што Слюнкоў, ён вучыўся ў Мінску, ён ездзіў дадому на дахах вагонаў, бо яго проста не было грошай на квіток. І вось гэты чалавек робіць такую кар'еру, але пытанне, якім коштам. Бо ён першую чаргу асацыюецца ў беларусах з Чарнобылем, з наступствамі аварыі. І вось калі мне запытваюць хтосьці, а вось што ўвогуле, што адбывалася падчас Чарнобыля, так годным сказам, я кажу, што вось вы памятаеце, што рабілася ў Беларусі падчас каранавіруса, калі ўсё ігнаравалася. Ігнараваліся каранавірус, ігнараваліся, не была дапамога. Кажу, вось прынцып было тое ж самае. Рэакцыя ўлады на Чарнобыль і рэакцыя ўлады на каранавірус гэта адно і тое ж. І атрымаецца, што пасля Чарнобыля не прайшоў і год, як Слюнкова забралі ў Маскву, вось у гэта палітбюро, то бок чалавек дасягнуў сваёй мары, да якой ён ішоў, забраўся на самую вышыню. Але атрымліваецца, што праходзіць усяго 3 гады, Слюнкоў узвальваецца з інфарктам, і рэзка аказваецца нікому не патрэбны. Яго 90-м годзе турнулі на пенсію, і ён пасля гэтага колькі 30 гадоў жыў у Мінску, спачатку ў Маскве, потым Мінску, не надта камусьці патрэбны. І гэта вельмі цікавы лёс чалавека, які, фактычна заплюшыў вочы на мараль, паставіў сабе мэту прабрацца наверх, але гэты бумеранг вельмі хутка прыляцеў. Кажу, вось 3-4 гады, і ўсё, і чалавек нікому не патрэбны. Але тут яшчэ адна з прычын, чаму я ўсё ж такі ўзяўся за напісанне гэтай кнігі, таму што Слюнкоў гэта не проста чалавек, які запомніўся Чарнобылем, такую сыграў чорную роль, бо Лесь Адамович назваў Слюнкова чарнобыльскім пілатам. Гэта такую характарыстыку трэба заслужыць у двукосях. Гэты чалавек вельмі паўплываў на гісторыю Беларусі. Якім чынам? Справа ў тым, што ён ажыццявіў кадравую чыстку. То бок ён прыйшоў і фактычна пазвальняў усіх службоўцаў, якія працавалі пры Машэраве. І прывёў зусім іншае пакаленне, зусім іншую каманду. І так атрымалася, што менавіта яго гэтая каманда, калі ў пачатку 90-х гадоў Беларусь стала незалежнай, гэтая каманда трапіла ў склад парламента Верховнага Савета 12-го склікання, дзе былі, усе адбываліся самыя цікавыя справы, дзе былі і Шушкевіч, і Пазняк, і Лукашенка, каго там толькі не было. І вось калі Беларусі відавочна трэба былі рэформы пачатку 90-х гадоў. І так атрымалася, што гэтыя рэформы заблакавалі. І заблакавала іх якраз каманда Слюнкова. Яны рэформ не хацелі. Мне расказвалі такі цікавы штрых дэпутаты вось таго парламента, што з камандай Машэрава, з рэшткамі каманды Машэрава, ім было дамаўляцца прасцей. Бо ў іх ўсё ж такі быў нейкі сантымент да беларускай мовы, да беларускай культуры. А ў каманды Слюнкова не было ніякіх сантыментаў. Яны гэтыя рэформы і патапілі, но тое, што адбылося далей, усе цудоўна ведаюць. І фактычна Слюнкоў сваімі дзеяннямі ён, натуральна, магчыма, абышлося без яго, не быў бы ён прыйшоў бы хтосьці іншы, але ён паўплываў на беларускую гісторыю, ён паўплываў на тую сітуацыю, якую мы ўсе зараз апынуліся. Вось сапраўды, у мяне склалася такое адчуванне, што вы гэтай кнігай хочаце давесці да чытача, што вы не проста там распавядаеце нейкія цікавосткі з гісторыі мінулага стагоддзя, а менавіта хочаце паказаць вось якім чынам усё, што адбывалася, прывяло да таго, што мы маем цяпер. Так, бо гэта не проста біяграфія чалавека. Гэта, можна сказаць, партрэт эпохі. Гэта партрэт, найбольшай ступені 80-х гадоў. І адна з асаблівасць гісторыі ў тым, што ўсё лагічна, ўсё взаемазвязана. І так не бывае, што вось нешта было цудоўна, потым здарылася нешта не тое, нешта пайшло не так. Ўсё взаемазвязана, ўсё взаемалагічна. І перадумовы праблем 90-х, нулявых, 10-х, 20-х яны закладваліся нашмат раней. І Слюнкоў свае цаглінкі ён добра так паклаў гэту сцяну гэтых праблем. Натуральна, і да яго былі людзі, то бок нават той жа Машэру, якога шмат хто хваліць, прабачце, напрыклад, Машэру таксама пры Машэраве не міха знішчалася. Пры Слюнкове знеслі будынак першага беларускага тэатра, дзе Дунін Марцінкевіч ставілася вось яго гэта ідылія, гэта на плошчы Свабоды. Але асноўнае ж збурылі пры Машэраве.
Таму ўсё ўзаемазвязана. Калі мы забываем пра гісторыю, то мы проста не разумеем, з чаго пачалося, у чым карані праблемы. Я ведаю, што вас пытаюць гэта, але я не магу не спытаць, Дзяніс, чаму вы не ўзялі інтэрв'ю у самога Слюнькова? Так, я разумею, гэта... Я такім выпадку задаю мне такое пытанне, я тады кажу, што гэта сапраўды мая памылка, бо трэба было патэлефанаваць Слюнькову, ён бы мне з верагоднасцю 99,9 адмовіў, і гэта пытанне было вырашана. Шчыра пазнаюся, я проста ў нейкі момант я пасаромеўся гэта зрабіць, цяпер я бы зрабіў па-іншаму, але гэта так, адказ сэрцам. Розумам я разумею, што шансаў ніякіх не было, бо, па-першае, ён амаль не даваў ніколі інтэрв'ю. Ён сышоў на песню ў 90-м годзе, памёр у 22-м годзе. Дык вось, за 90-е, нулявыя, 10-е гады ён даў, здаецца, ці то 3, ці то 4 інтэрв'ю. Там былі некаторыя цікавыя дэталі, але было шмат памылак. Няпраўды. І прычым я размаўляў з Александром Фядутам, ён мне расказваў, што ён прасіў яго інтэрв'ю, прычым ён прасіў нават праз аднаго з паплечнікаў Слюнькова, якому, гэтаму паплечніку было вельмі цяжка адмовіць. Але Слюнькова адмовіў. І я разумеў, што з улікам таго, што некалькі інтэрв'ю і шансу вельмі мала, і тут яшчэ плюс такі момант, з аднаго боку я шчыра сказаў, што ў нейкі момант я саромеўся, з другога боку тут ёсць такі нюанс, што калі ты бярэш інтэрв'ю, калі ты пачынаеш, за адну размову вельмі цяжка, тут хутчэй, напрыклад, ёсць гадзіна-дзве, ты не задасі ўсіх пытанняў. А калі ты пачынаеш сталую супрацу, то ты трапляеш у залежнасць ад чалавека, ад яго сям'і. І гэта вельмі цяжка. Бо я ведаю, напрыклад, існуе біяграфія Кірылы Мазурава, я ўжо згадаваў яго блога кіраўніка БССР. Навуковым рэдактарам гэтай кнігі была дачка самога Мазурава. І ў выніку гэта кніга суцэльны панегірык Мазураву, і там даходзіць да таго, што Мазураў, калі было падаўленне пражскай вясны, то ён удзельнічаў, ён кіраваў, фактычна каардынаваў дзейнасць усіх савецкіх спецслужбаў. І там ідуць пасажы пра то, які малайчына Мазураў, які ён герой, які ён круты чалавек. І вось гэта вельмі цяжка з аднаго боку кантактаваць з роднымі, яны нібыта табе нешта робяць, і ты ім павінен нешта рабіць. Магчыма, у нейкі момант я проста зразумеў, што мне будзе прасцей не кантактаваць з імі, пісаць так, як я хачу. Без Слюнькова, без родных, проста пішу, як мне падаецца лагічным. Тым не менш, вось вы пісалі ў сваім фэйсбуку, што вам падзякаваў за кнігу «Праўнук Слюнькова». Не мне асабіста, ён падзякаваў выдавецтву. Ён напісаў Андрэю Янушкевічу, я ўжо не памятаю, ці асабіста, ці хутчэй у сацыяльнай сеткі выдавецтва. За гэту кніжку я запытваў у Андрэя, пакуль гэта гісторыя нічым не скончылася. Мне б хацелася, канешне, даведацца яго рэакцыю пасля прачытання гэтай кнігі. Добра, а вось у прынцыпе вы звяртаеце ўвагу на тую акалічнасць, што Слюнькоў і ўся яго каманда, скажем так, не мела асаблівай прыхільнасці да беларускай мовы, да інтэлігенцыі, асаблівых сантыментаў не было да гэтага. Але пры гэтым вось кажаце, што вось такое нават паняцце ўводзіць як эканамічны патрыятызм. Яны мелі вось гэты эканамічны патрыятызм і гэтае жаданне распараджацца тут на месцы грашыма незалежна ад Масквы. То бок вось гэты эканамічны патрыятызм быў, а нейкага, такога, не ведаю, звязанага з культурай не было. А вось чаму, на вашу думку, эканамічнага патрыятызму недастаткова? У такім выпадку я параўноўваю заўжды беларусаў і літоўцаў. Калі казаць сцісла ў адным сказе, то літоўцы былі спачатку літоўцамі, а потым камуністамі. А беларусы былі спачатку камуністамі, а потым беларусамі. Самая галоўная праблема, што ў беларусаў, у беларускай партыйнай эліты катэгарычна не хапала самасвядомасці. У літоўцаў яна была, у беларусаў яе не было. Было літаральна некалькі чалавек у вышэйшым партыйным коле, якія разумелі каштоўнасць Беларусі, беларускай мовы. Праблема Слюнькова і яго каманды ў тым, што у іх адкуль гэты эканамічны патрыятызм. Таму што савецкая вось гэта вся планавая сістэма, яна існавала жахліва, можна сказаць. То бок умоўна, калі трэба было у Адэсе адкрыць новую лазню, то трэба было пісаць у Маскву ліст з просьбай, напрыклад, адкрыць гэту лазню. І гэта нават калі заплюшыць вочы на ўсю ідэалогію, гэта жахлівы бюракратызм.
І з пункту гледжання эфектыўнасці гэта жах. Фактычна кожную паперку трэба ўзгадняць з Масквой. І яны ж ўсё ж такі яны былі не дурныя людзі. Я зараз не кажу пра добрыя там ці дрэнныя, яны былі не дурныя. Яны цудоўна разумелі, што гэта забірае шмат часу, што гэта абсалютна неэфектыўна. І яны хацелі натуральна вось гэтай эканамічнай самастойнасці. Яны хацелі умоўна тую ж лазню, не ведаю, прадпрыемства такім на мікраўзроўні вырашаць самім. І гэта было абсалютна нармальна, абсалютна лагічна. І нават таму яны тут жа феномен у тым, што гэта каманда яна ж ратыфікавала беларускія пагадненні. Яна дагэтуль прагаласавала за незалежнасць Беларусі. Але яны не ўкладвалі ў разуменне незалежнасці то, што складваем мы з вамі. Яны спрымалі незалежнасць, так, там натуральна быў шок пасля путча, пасля забароны камуністычнай партыі, але яны ўспрымалі незалежнасць як магчымасць карыстацца самі гэтымі дабротамі, ад якіх фактычна іх адхіляла Масква. Але на ўзроўні культуры, на ўзроўні ментальнасці яны заставаліся ў той жа ранейшай прасторы. Для іх Беларусь не была, гэта была, ну як, можа быць, паўночна-заходні край, можа быць такое генерал-губернатарства. Гэта была такая мясцовая адміністрацыйная адзінка. Праблема Слюнкова гэта тое, што ён ментальна ён бы не мог стаць прэзідэнтам Беларусі. Вось ён быў першым сакратаром. Чалавекам, які кантралюе гэту тэрыторыю, які абсалютна адказвае перад Масквой і які хоча трапіць у гэту Маскву, проста пайсці на павышэнне. І гэта самая галоўная праблема. І з улікам таго, што у іх была гэта прага да эканамічнай самастойнасці, у іх не было самасвядомасці, і спачатку, калі незалежнасць ввесцілі, яны былі рады, бо можна вырашаць усё самім, а калі трэба было зрабіць наступны крок, то бок развіваць беларускамоўную адукацыю, развіваць беларускамоўную прэсу, развіваць вось гэтыя, развіваць дэмакратыю, развіваць культуру, а ім было ўжо не патрэбна. І вось тут менавіта яны пачалі тармазіць гэтыя, блакаваць усе гэтыя рэформы. Усе спробы павярнуць на захад блакаваліся адразу, бо яны па-ранейшаму моментальна жылі ў той жа савецкай прасторы. Была Масква, хай сабе сталіца незалежнай дзяржавы, але гэта яны ўсё роўна на Маскву арыентаваліся. Ведаеце, гэта як людзі, напрыклад, я зараз не хачу пакрыўдзіць, можа хтосьці з слухачоў так робіць, людзі, якія сустракаюць Новы год па Маскве. Па Маскве, а потым па Мінску. Ну, просто традыцыя такая. Ну, спачатку Масква, а потым Мінск. Таму што, ну, людзей малодшага пакалення, ну, а я навошта якая Масква? Мы ж цудоўна самі па Мінску можам азначыць. А я вас яшчэ хацела спытаць, вы часта акцэнтуеце ўвагу, што Слюнькоў быў такі чалавек, скажам, нелюдзімы, пануры, закрыты. І пры гэтым самі тлумачыце, што гэта вось з-за такога цяжкага, магчыма, дзяцінства, такога няпростага лёсу. А у вас не нараджаецца нейкага такога спачування, шкадавання да яго? Таму што гучыць так месцамі як асуджэнне, то бок вось, а ён такі быў, значыць, нелюдзімы і ні з кім там словам не перакінуўся. Як вы самі вось ставіцеся да свайго персанажа? Мне здаецца, што да персанажа трэба ставіцца нейтральна, бо той, што яго цяжкі лёс, гэта праўда. Але пытанне ў тым, што цяжкі лёс, ну, фраза пра цяжкі лёс, нейкія падрабязнасці, гэта тлумачыць, чаму ён так, гэта адна з перадумоў, адна з тлумачэнняў, чаму ён так рабіў і такім стаў. Але гэта ні ў якім выпадку не апраўданне, бо калі мы будзем карыстацца такой логікай, то мы можам прадаць любыя злачынствы тым, што у чалавека, напрыклад, крыўдзілі ў дзяцінстве, не паважалі, збівалі іх і так далей. Гэта проста, ну, як факты, што гэта тлумачэнне чаму. Гэта тлумачыць, чаму ён так рабіў, але гэта ні ў якім выпадку яго не апраўдвае. Не апраўдвае ў чым? Ну, не апраўдвае, ну, напрыклад, у яго паводзінах падчас Чарнобылю. Там быў такі адзін з яго дыялогаў, я ўжо зараз, здаецца, з Алесем Адамовічем, калі Слюнкоў сказаў такую фразу: вось уявіце, што будзе, калі мы адселім людзей, а высветліцца, што гэта не трэба было рабіць. І, ну, тут ён думае проста катэгорыямі ўласнай кар'еры, ён не думае пра тое, што людзі могуць захварэць. Яму трэба выратаваць сябе, сваю кар'еру, і ўсё. Ну, гэта жахліва, гэта цынічна, таму што шмат рэчаў можна яму дараваць, Чарнобыль дараваць нельга ні ў якім выпадку. Гэта злачынства, і, ну, шкада, што былі ў пачатку 90-х гадоў патрабаванні суда за Чарнобыль, канечне, шкада, што ён не адбыўся. Дзяніс, а вось вам не падаецца, што вось тое, што вы апісваеце, гэта проста тып. Это не тое, што лёс чалавека, а гэта, магчыма, нават цэлае пакаленне, якое прывучылі настолькі баяцца начальства, што яны нават на ўзроўні мыслення не дапускаюць такой магчымасці, што можна праявіць, скажам, ініцыятыву. Людзей так прызвычаілі. Я думаю, што гэта гадамі адбывалася. Вось сістэма нараджала
такі тып чалавека, як вы думаеце? Я з вами схаджуся. Тут у сістэме быў вельмі жорсткі адбор, і калі б Слюнкоў меў іншыя якасці характары, проста не прабіўся бы наверх. Гэта, кажу, за ўсё трэба плаціць. І нават калі умоўна так сказаць, напрыклад, уявіць, што ён быў такім цудоўным, добрым, клапатлівым, гэтак далей, проста ты прасоўваешся вышэй сістэмы, ты павінен ахвяраваць нечым, каб прасунуцца наверх. Таму гэта ўсё ілюзіі, напрыклад, пра трапіць наверх і нешта змяніць. Гэта, можа, у Гарбачова атрымалася, гэта быў цуд. З нюансамі, в сэнсе там шмат нюансаў, калі мы будзем згадваць, напрыклад, падзеі ў Вільнюсе, ў Рызе, у Тбілісі, але ўжо не трэба сыходзіць у іншую тэму, але тым не менш, можа, у Гарбачова атрымалася. Але гэта выключэнне. Ёсць такое меркаванне, быў такі пісьменнік Валянцін Блакіт, ён пісаў у мемуарах, што трагедыя Беларусі ў тым, што Слюнкоў і яго паплечнікі, яны былі эфектыўнымі менеджерамі. Ім даюць нейкую каманду, яны яе выконваюць. А ў нестандартных сітуацыях патрэбны лідар, які возьме на сябе адказнасць. А вось Слюнкоў лідарам такім не быў. Ён пабаяўся ўзяць адказнасць на сябе. І па вялікім рахунку яго быў цудоўны шанс і застацца ў гісторыі, і выратаваць, застацца ў гісторыі для сябе, і проста выратаваць дзесяткі тысяч людзей. Для гэтага патрабавалася проста выдаць насельніцтву ёд і адмяніць першамайскую дэманстрацыю. І, натуральна, яго пасля гэтага б знялі, але часы былі б не сталінскія, яго, бадай, адправілі які-небудзь паслом, якую-небудзь экзатычную Азію ці Афрыку. Але тысячы людзей былі ўратаваныя. Ён на гэта не пайшоў. Мы вось адышлі трошкі ад пытання пра крыніцы. Давайте пару слоў скажам пра крыніцы, як наогул напісаць біяграфію, на што трэба абапірацца. Можа, нас хтосьці паслухае, не ведаю, захоча таксама біяграфію напісаць. Дзяніс, раскажыце, калі ласка. Я б, напэўна, не раю бліжэйшы час камусьці пісаць біяграфію, бо гэта вельмі шмат часу. І калі ты пачынаеш такую справу, ты не разумееш, на што ты падпісваешся. Гэта заўжды займае куды больш часу, чым табе здаецца. Што тычыцца гэтай біяграфіі, то ёсць некалькі такіх вялікіх блокаў. Перш за ўсё, гэта власна бібліятэка, куды ты ідзеш і шукаеш усялякія даследаванні па гэтым перыядзе, мемуары, ўсё, што знойдзеш па тэме. Ёсць таксама архівы. Я працаваў у 2 архівах, адзін з іх беларускі, нацыянальны гістарычны архіў, той, што зараз у будынку нацыянальнай бібліятэкі. І таксама яшчэ маскоўскі архіў эканамічнай гісторыі. Але я скажу, што у Беларусі, конечно, з архіўнымі матэрыяламі дастаткова складана, бо там ёсць, напрыклад, фонд Слюнкова, але ён вельмі бедны. Ёсць асобныя матэрыялы, але не шмат. А, напрыклад, тое, што цікава, напрыклад, у Беларусі было бюро ЦК Камуністычнай партыі Беларусі, фактычна беларускі аналог вось гэтага маскоўскага палітбюро. Але яго пратаколы не друкаваліся ніколі, і калі ты шукаеш па фондах, проста я, напрыклад, я не знаходзіў такія, няма магчымасць іх замовіць і пачытаць, што яны абмяркоўвалі. І таму вялікая колькасць архіўных крыніц, яны пакуль, на жаль, проста закрытыя. Не кажучы пра тое, што і архіў КДБ таксама недаступны, пра 80-х гады дакладна. І гэта, што тычыцца архіваў, таксама я сустракаўся з асобнымі людзьмі, якія маглі расказаць пра Слюнкова, пра той час. Мне, напрыклад, вельмі прыемна, што я змог паразмаўляцца з Станіславам Шушкевічам наконт гэтага, і што цікава, Слюнкоў, ён паспрыяў кар'еры Шушкевіча. Я таксама сцісла раскажу пра гэту гісторыю. Слюнкоў прыехаў у БДУ з візітам, а Шушкевіч, ён быў загадчыкам кафедры. Яны сустрэліся, паразмаўлялі, і Слюнкову так Шушкевіч спадабаўся, што ён прапанаваў, фактычна, сказаў, гэта было першы сакратар, гэта быў як закон, прызначыць яго прарэктарам БДУ. І кар'ера Шушкевіча зрабіла такі рэзкі ўзлёт, а ўжо з прарэктара БДУ ён пайшоў у дэпутаты. І іншыя таксама былі людзі, іншыя суразмоўцы, напрыклад, Іосіф Навумчык, які быў сакратаром віцебскага абкама па ідэалогіі, то бок чалавек, адзін з кіраўнікоў, можна сказаць, Віцебскай вобласці ў савецкія часы, які працаваў якраз у 70-е гады. Я думаю, што проста пералічваць усіх ужо не варта. І вось гэтыя размовы таксама дапамаглі дадаць нейкага каларыту, нейкіх падрабязнасцяў, нейкіх дэталяў. А як вось у вас фарміруецца наогул вось гэтае напісанне? Вось вы пачыталі артыкулы, потым вы паразмаўлялі з кімсьці. І як вось пачынае аповед выбудоўвацца? Бадай, размовы ўжо былі пазней. Справа ў тым, што таксама ў гэтай кнігі было некалькі версій, можа 3.
Першая версія яна з'явілася, я пачаў пісаць, дзесьці праз год я першую версію напісаў, такі вельмі танюткі варыянт. Я паказаў яе Віталію Скалабану, нашаму вядомаму архівісту, уже нябожчыку. Ён сказаў, што цікава, але мала архіўнай фактуры. Я пачаў шукаць далей, рабіць выпіскі. Потым я пісаў, другую версію пачытаў Александр Федута, літаратуразнаўца. Ён сказаў, што цікава, але вельмі суха. І вось уже для трэцяй версіі я пачаў пераробліваць, перапісваць фактычна гэту кнігу, каб яно чытабельна было. Дык вось, адказваючы на ваше пытанне, робяцца выпіскі. Ты умоўна пачынаеш пісаць, і потым у цябе адзін факт, другі, трэці, чацвёрты. Пра нейкую падзею, напрыклад, ёсць супярэчлівая інфармацыя. Ты пачынаеш ужо параўноўваць, што лагічна, што нелагічна, дзе хто супярэчыць адзін аднаму. Нават складана адказаць на гэта пытанне, бо гэта хутчэй трэба, не ведаю, адкрываць манітор і паказваць, як гэта тэхнічна робіцца. Ну гэта, мне здаецца, таксама як паўнавартасны творчы працэс, калі... Так, вы ж выпрацоўваеце уласнае нейкае стаўленне да таго, што вы апісваеце, потому что ваша пазіцыя, яна таксама ў кнізе прасочваецца. Гэта не нейкая вось такая безлікая, умоўна, артыкул, дзе мы пішам ад мы. Так, я лічу, што мы гэта таксама, гэта неправільна. Зноў-такі гэтаму вучаць пісаць. Я памятаю, што была аднойчы вельмі смешная сітуацыя, камічная, я бы сказаў. Я паралельна вучыўся ў аспірантуры і працаваў у газеце «Літаратура і мастацтва». І вось літаральна з розніцай ў некалькі дзён мне навуковы кіраўнік сказаў, што нешта ты так ліха пішаш, а ў ліме сказалі, што нешта ты засушыў тэкст. І я проста разгубіўся, і праз некалькі гадоў я перачытаў, я зразумеў, што я ўсё ж такі засушваў тэксты. То бок тое, што нават для майго навуковага кіраўніка здавалася нейкай ліхасцю, гэта было дастаткова суха. І зноў-такі тут трэба нейкі баланс, таму што эмоцыі таксама павінны, у добрым сэнсе быць кантраляваныя. Напрыклад, напісаць слюнкову злачынцы, паставіць 10 клічнікаў, вялікага розуму не трэба. А даказаць, я зараз прышлюнкова падчас Чарнобыля, даказаць гэта, знайсці аргументы, знайсці факты, падвесці чытача да разумення таго, што гэта ўжо ёсць прыкмета прафесіяналізму, прыкмета нейкага ўзроўню. Ну, як вы думаеце, у вас вось атрымалася зрабіць такі супярэчлівы партрэт, адлюстраваць і станоўчае, і адмоўнае? Ці у вас была нейкая ідэя канкрэтная, якую вы хацелі? Мне хацелася расказаць, бо мне хацелася сказаць, што тады адбывалася ў беларускай гісторыі, што адбывалася з гэтым чалавекам. Бо у нас ёсць такая праблема у Беларусі, што пра гэты перыяд не пішуць. Я магу расказаць пра свой уласны прыклад. Калі я прыйшоў на гістарычны факультэт БДУ, гэта быў 2004 год, я хацеў ужо тады пісаць дысертацыю пра перабудову. І мне сказалі, што не, мы пра гэта не пішам, ты ніколі не абаронішся. Насамрэч, людзі мелі рацыю. І я тады спытаў, а які самы позні перыяд, пра які можна пісаць? Мне сказалі, вось другая сусветная вайна. І прычым гэта былі не 20-е, гэта былі нулявыя гады. Але у нас сапраўды пра сучасную гісторыю не піша ніхто. І нават у Расіі дастаткова шмат дысертацый пра перабудову, гэта не праблема, абсалютна. У пуцінскія часы з усімі гэтымі аўтарытарнымі рэчамі яшчэ да вайны пісалі пра перабудову, а ў нас не, у нас нельга. І таму фактычна у нас я вымушаны быў абараняцца зусім па іншай тэме, я пісаў пра савецкую вышэйшую адукацыю пасля кастрычніцкай рэвалюцыі. І у нас палітычнай гісторыі ўласна няма. Яна проста не напісана, это суцэльныя белыя плямы. І таму мне якраз вельмі хацелася гэтай белай плямы закрыць. Мне хацелася, можа, крышачку павышыць пафас на нейкую, паказаць, што гэта рэальна, што напісаць можна, што іншыя людзі таксама могуць пісаць пра гэты перыяд. І можа, хтосьці напіша лепш, хтосьці знойдзе нейкія недахопы, нейкія ўдакладненні ў мяне, бо праблема наогул беларускай гуманітарыстыкі, я думаю, што гэта не толькі гісторыя, гэта літаратуразнаўства і тэатразнаўства, і шмат яшчэ што вельмі часта аўтар фактычна вядзе гутарку сам з сабой. У меня была дастаткова камічная сітуацыя, калі я нешта пісаў пра Караткевіча ў сваіх даследаваннях, потым прайшло некалькі гадоў, 5 гадоў, я знайшоў сам у себе памылку. Але мне ніхто пра яе не сказаў. Мне, магчыма, два варыянты. Або людзі яе ўбачылі, і вырашылі нічога не казаць, што, ў прынцыпе, таксама тыпова для Беларусі. Або яны проста яе не заўважылі. І гэта таксама дрэнна, бо людзі, канешне, нас не любяць крытыку, але крытыка, яна дае магчымасць паглядзець збоку, нешта ўбачыць, нешта ўдакладніць. А гэтай крытыкі няма. І, так, ты фактычна, ты гутарыш сам з сабой, і ты сам... Натуральна, ёсць чытачы, але чытачы не заўсёды ў тэме. Чытачы, я маю на ўвазе тыя людзі, якія чытаюць кнігу яшчэ выдання. Але яны не заўжды спецыялісты па гэтым перыядзе.
і ты павінен, гэта таксама праблема, фактычна сам для сябе часта вызначаць, правільна я раблю ці неправільна, карэктна ці некарэктна, гэта велізарная праблема. Я хацела яшчэ звярнуць увагу на прысвячэнне у кнізе. Вы ўжо казалі пару слоў пра Міхася Мушынскага, і вось бабулі і дзядулю вы прысвяцілі гэтую кнігу. Можа, вы можаце пракаментаваць неяк гэтае прысвячэнне? Ну і наогул, вось у мяне такое ўражанне, што каб рабіць тое, што вы робіце, магчыма, трэба быць вось такім спадчынным філолагам, якім вы, відавочна, ёсць. Наколькі гэта вось на вас уплывае? Так, мае бабулі, дзядулі, яны вельмі на мяне паўплывалі. Пра дзядулі я ўжо казаў, кім ён быў. Мая бабуля, яна працавала, фактычна, ўсё жыццё яна працавала ў школе настаўніцай, а потым яна займалася стварэннем падручнікаў. Тут таксама ёсць такі цікавы момант, што яна займалася стварэннем падручнікаў па рускай літаратуры. Але у пачатку 90-х гадоў, гэта зараз цяжка паверыць, яна хацела займацца беларускімі падручнікамі. Але яе не пусцілі, бо канкурэнцыя была велізарная. Ёй сказалі не, месца занята, і выніку яна пачала ствараць падручнікі па літаратуры рускай. Зараз, дарэчы, па гэтых падручніках яны дагэтуль вучацца, дзеці. Натуральна, бабуля, яны ўжо нябожчыкі, яны ўжо памерлі. Зараз гэтыя ўжо падручнікі, яны змяняюцца, яны ўжо пераробленыя, яны скарачаюцца. То бок, ад першапачатковай задумы там засталося ўжо не так. Шмат што засталося, але ёсць, як кажуць, ёсць нюансікі. І бабуля, дзядуля, так, яны вельмі паўплывалі на мяне, паўплывалі сваім прыкладам. У навуку я прыйшоў менавіта дзякуючы ім, і магчыма, каб яны былі не такія ідэалісты, і я, можа быць, у свой час не быў такім ідэалістам, то я бы проста да яе не дабраўся. Таму што яны акцэнтавалі ўвагу на станоўчых момантах і не звярталі ўвагу на адмоўныя. Яны не казалі пра нейкія хібы гэтай сістэмы, на праблемы, яны вельмі натхнялі сваім прыкладам. І так, без іх прыкладаў, без гэтых размоваў на кухні, дыскусіяў, дыалогаў, натуральна, гэтая і кніга пра Караткевіча не з'явілася, і кніга пра Слюнкова б не з'явілася. І ўрэшце рэшт шмат іншага. Перабудова – гэта па-ранейшаму ваш любімы перыяд у гісторыі, і вам цікава гэтым займацца. Ці ёсць яшчэ нейкія з'явы гістарычныя, якія прыцягваюць вашу ўвагу і распальваюць ваш інтарэс? Мне здаецца, перш за ўсё, у розныя часы у мяне змяняліся гістарычныя перыяды, якія я любіў. Напрыклад, у свой час мяне вельмі цікавіла напалеонаўская Францыя. Спачатку Вялікая французская рэвалюцыя, потым Напалеон. Але добра, што я гэта зразумеў своечасова. Для таго, каб пісаць, напрыклад, пра гэты перыяд, трэба ведаць французскую мову. І трэба чытаць дакументы ў арыгінале. У мяне гэтага ведання не было, і таму я проста переключыўся на савецкі перыяд, які я таксама вельмі люблю, але дзе ўсё ж такі асноўная мова руская. І мне не трэба пасярэднікі. Бо я ведаю, напрыклад, чалавека, які бараніў кандыдацкую дысертацыю па сярэднявеччы, але пры гэтым не ведаў латынь. А латынь, прыбачце, была асноўная мова. Гэта дрэнна, гэта кепска, гэта не прафесійна. Таму што атрымліваецца, што ты залежыш ад таго, хто як перакладзе. Умоўны чалавек перакладзе неправільна, і ты проста паўторыш яго памылку. І таму перыядаў, вось кажу, мне больш за ўсё цікавіць менавіта 20-е стагоддзе, а там сюжэтаў проста безліч. А ці ёсць нейкія планы па прэзентацыі кнігі пра Слюнкова? Магчыма, нейкія чаканні? Таму што яна фактычна толькі выдадзеная. Тут цяжка сказаць, мне здаецца, больш залежыць ад выдавецтва. Была адна прэзентацыя ў Вільні, выступаў я, выступаў Ігор Кулікоў, які пераклаў Валадара пярсцёнкаў, выступаў Андрэй Янушкевіч, выдавец гэтых кніг, і выступаў Сергей Шупа, вядомы перакладчык, які, дарэчы, быў рэдактарам маёй кнігі пра Слюнкова, і ён вельмі дапамог, яго цудоўны стыль, цудоўны густ, яго заўвагі былі вельмі слушныя. Пакуль не ведаю, пакуль складана сказаць, калі Андрэй Янушкевіч, калі выдавецтва будзе арганізоўваць прэзентацыю, то я буду заўжды рады да іх далучыцца. Гэта заўжды цікава для аўтара, таму што ніколі немагчыма прадбачыць, якія пытанні табе задасць аўдыторыя. Завяршаючы тэму кнігі пра Мікалая Слюнкова, я б хацела, каб вы пралілі святло яшчэ на адзін такі момант, што стала мемамі такая з'ява, што беларусы стаяць і не пераходзяць дарогу на чырвонае святло, нават калі няма машын. У вашай кнізе гэтай з'яве даецца гістарычнае тлумачэнне. Калі ласка. Так, частковы адказ ёсць, бо Слюнкоў на пачатку 70-х гадоў ён быў першым сакратаром мінскага гаркама партыі, фактычна быў кіраўніком Мінска, і тады якраз мінчане шмат парушалі правілы, ён з гэтым стаў змагацца.
Па яго загадзе міліцыянеры фактычна, калі на цэнтральным праспекце, тым, якім зараз праспекце незалежнасці, міліцыянеры яны станавіліся, калі загаралася чырвонае святло, яны браліся за рукі і не пускалі нікога, не пускалі людзей, каб яны перабягалі дарогу. І там пачаліся і штрафы даваць, і змагацца ўсяляк з гэтым. І тут я б не сказаў, што Слынкоў гэтым кардынальна змяніў сітуацыю, бо ўсё ж такі у беларусаў ёсць, нас жа нездарма называюць усходнееўрапейскімі немцамі. У нас ёсць дзесьці ў нашым характары, можа быць, такая вось дзесьці правільнасць. У нас няма, ведаць, як, можа быць, у такіх, як у паўднёвых народаў, нейкай такой вольніцы. Мы больш все ж такі стрыманыя, арганізаваныя. Таму вось адзін з маіх настаўнікаў, Павел Войка, сын паэта Олега Войкі, Павел Войка быў гісторыкам, і ён выкладаў мяне ў гуманітарным ліцэі Якуба Коласа. І ён сказаў такую бесперабольшванне вялікую фразу, што ў гісторыі ўсе заканамернасці адбываюцца праз выпадковасці. І мне здаецца, гэтай фразы можна патлумачыць насамрэч любую гістарычную падзею. Я пра то, што ўсё ж такі логіка існуе. І тут дзейнасць Слынкова сыграла роль гэтай выпадковасці, што ён сапраўды спрычыніўся да таго, што прынамсі ў Мінску мінчане пачалі менш парушаць правілы і сталі прызвычайвацца хадзіць на зялёнае святло. Але не быў бы Слынкоў, я лічу, што быў бы хтось іншы, была б нейкая іншая сітуацыя. Але ён дапамог. За гэта яму якраз дзякую. Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Нягледзячы на тое, што вы гісторык, вас вельмі моцна цікавіць тэатр. Адкуль у вас такая разнапланавасць? І літаратура цікавая, і тэатр, і гісторыя. Як вы з гэтым? Адразу скажу, што літаратура ўсё ж такі мне цікавіць зараз больш як чытача. Калі быў перыяд такога, я бы сказаў, юнацкага максімалізму далікатна, у мяне была, я так сябе мясціва падпісваў, што я быў гісторык, літаратурны крытык, тэатральны крытык. Але крыху становішся разумнейшым, сталейшы, разумееш, што немагчыма ўсё ахапіць. І гэта нерэальна. І я калісьці сапраўды пісаў, напрыклад, літаратурныя рэцэнзіі, я зразумеў, што я проста фізічна не паспяваю. Я перастаў іх пісаць. Я думаю, што ёсць людзі, якія пішуць іх нашмат лепш, чым я. А так, я сапраўды ёсць гісторыя, ёсць тэатр. Чаму, напрыклад, тэатр? Таму што тут так склалася супава, бо моя мама, яна балетны крытык, яна пісала пра балет, і калі я быў яшчэ дзіцём, яна мне шмат брала на спектаклі, менавіта балетныя. Якраз з тэатру оперы і балет і пачалося ўласна маё знаёмства з тэатрам. І была таксама такая камічная гісторыя, калі я хадзіў на балет, прыйшоў потым купалаўскі тэатр і здзіўлена спытаў мамы, а тут яшчэ і размаўляюць? У мяне было ўспрыманне, што тэатр это заўжды без слоў. І так, вось было цяпер дзяцінства, потым падлеткам узросце я чамусьці тэатрам зусім не цікавіўся, а потым, калі быў на гістфаку, атрымалася такая сітуацыя, што мне вельмі цікавая гісторыя, але мне вельмі расшыроўвае гістфак. Сама ввогуле беларуская сістэма адукацыі, напэўна, не трэба шмат тлумачыць з гэтым фармалізмам, з гэтым зазубрываннем, з гэтай такой схаластыкай нейкай. І калі я адкрыў сябе тэатр, то для мяне гэта тэатр стаў гуртком свабоды ад гэтых такіх дастаткова шэрых будняў, таму што у меня была тая ілюзія навукі, якую для мяне, можна сказаць, дапамаглі стварыць бабуля і дзядуля, а рэальнасць яна была зусім іншая. А вось тэатр ён натхняў, і атрымалася, што так ён і пачаў неяк развівацца паралельна. Ёсць навука, гісторыя, ёсць тэатр, і ёсць, уласна, журналістыка, як сродак зарабіць грошы на жыццё, што апрыёры немагчыма у беларускай навуцы, у свеце магчыма, у беларускай навуцы і ў беларускай тэатральнай крытыцы. Ну і цяпер вы цікавіцеся, напрыклад, і літоўскім тэатрам, так? Беларускі тэатр, тут зразумела складаная сітуацыя, вы сочыце таксама, што адбываецца. Так, мы з жонкай ходзім на ўсе магчымыя спектаклі літоўскія, якія атрымліваецца бачыць. Натуральна, больш за ўсё балет, пластычныя спектаклі, бо там проста няма слоў. Былі на некаторых літоўскіх спектакляў, але тут такі момант, што ўсё ж такі трэба веданне мовы. І нават калі ведаць мову на пачатковым узроўні, ты не атрымліваеш той кайф, ты не схопліваеш вось гэтыя нюансы моўныя. Ты хутчэй можаш глядзець як на акцёраў, на акцёру, нейкая агульная карцінка, але я памятаю, што мы пайшлі на адзін цудоўны спектакль у літоўскі малы тэатр, і мы загадзя прачыталі п'есу па-руску. І вось ідзе спектакль, людзі пачынаюць смяяцца, а ты не смяешся.
І калі вось вакол усім добра, а ты шчыра не разумееш, а ў чым власна, ну што там такога смешнага, ну гэта крышачку не тое. Гэта ты глядзіш як прафесіянал, ну каб не губляць кантэкст, не губляць разуменне, каб адсочваць далей, каб глядзець далей, бо глядзець трэба, калі ты хочаш пісаць пра тэатр, то трэба глядзець увесь час нешта. Але ты не атрымаеш такога глядацкага кайфу, які патэнцыйна магчыма. Ну для вас тэатр гэта найперш так для душы. У сэнсе прагляду ці ў сэнсе напісання? Ну у сэнсе напісання відавочна, што гэта, канешне, у любым разе будзе праца. Як вам сказаць, на вялікі жаль глобальна гэта, мне здаецца, што беларуская гуманітарыстыка гэта ўсё ж такі, ну глобальна гэта такое хоббі. Таму што ты ніколі не можаш зарабіць за яе грошы, ты не можаш займацца гэтым увесь час. Натуральна, ты за пэўны тэкст, за пэўны аналітычны тэкст ты час ад часу можаш атрымаць ганарар. Час ад часу нават будзе добры ганарар. Але такіх тэкстаў яны будуць зраць час, яны будуць з розніцай ў некалькі месяцаў. І ты не можаш быць проста, ты не можаш працаваць умоўна тэатральным крытыкам. У цябе проста грошай не будзе на жыццё. І таму калі казаць пра такі фінансавы складнік, то гэта безумоўна хоббі. Яно быць не можа. Згадзіцеся, што в прынцыпе амаль усе беларускія пісьменнікі, фактычна для іх гэта хоббі. Яны не жывуць за кошт ганарару ад кніг. І таму з аднаго боку гэта хоббі, гэта я не люблю пафас, мне не хочацца казаць там нейкае пракліканне, але мне цікавы тэатр, я яго люблю, я атрымліваю задавальненне, калі пра яго пішу, таму тут такое нешта вось. І зрабіць добрую справу, бо пра тэатр пішуць адзінкі. Спектакль паказалі, ён знік, вось гэта імгненне. І калі не напісаць пра гэта ніхто не даведаецца. І таму гэта магчымасць сумясціць і сваё хоббі, і з такой, з добрай, карыснай справай для культуры. У прынцыпе, вось шмат людзей вас чытае, вы адчуваеце вось гэты, не ведаю, нейкі фідбэк ад аўдыторыі, што тое, што вы робіце, апісваеце, гэта карысна, гэта важна людзям, што ім не хапае вось такога кантэнту, скажам. Зараз я ўпэўнены, што мяне чытаюць. Не, фідбэка ён невялікі, часам яго няма. Гэта традыцыя, беларуская традыцыя, калі такія часам смешныя гісторыі, калі, напрыклад, яшчэ ў мірныя часы, я, напрыклад, пішу нейкую адмоўную рэцэнзію на спектакль, рэакцыі няма ніякай, а потым два варыянты, або мне ў прыват у сацыяльных сетках напішу там «Дзякуй вялікі», я таксама так думаю, але сказаць не магу. І другі момант, што нешта вы слабенька так пакрытыкавалі, з улікам таго, што гэта самая крытычная рэцэнзія. Таму што, у нас людзі, традыцыя у нас такая, што ў нас крытыкаваць не любяць, таму што вузкае кола, все з усімі сябруюць, навошта? І так ледзь выжываем. А вы яшчэ крытыкаваць хочаце. Ведаеце, гэта знакамітая фраза пра тое, што яны найстараліся. Навошта такая крытыка? І таму, кажу, у нас не прынята крытыкаваць, таму, канешне, хацелася больш, але прынамсі, чытаюць адэкватна. Але тут таксама, калі мы кажам пра крытыку, я разумею, што я крыху апелюю да такіх часоў дарэвалюцыйных, але тым не менш, што калі ты хочаш з усімі сябраваць, пісаць тэксты ты не будзеш. Не то, што не будзеш, тебе будзе цяжка пісаць тое, што ты думаеш. А калі ты пішаш, што ты думаеш, то трэба на вялікі жаль быць гатовым да таго, што шмат людзей будуць на цябе крыўдзіцца. Таму што яны пачулі не тое, што яны хацелі пачуць ад цябе. Вы гатовыя да гэтага? Так, гэта, я ўспрымаю гэта, просто я не буду называць прозвішчы, каб гэта не ўспрымалася як нейкія скаргі. Класічная была сітуацыя, калі, напрыклад, пасля рэцэнзіі цябе, напрыклад, адфрэнчвае нейкі рэжысёр ці акцёр. Гэта трэба проста ўспрымаць як дадзенасць. Людзі такія, яны крыўдзяцца, яны хочуць пачуць станоўчае, ты пішаш адмоўнае. Кажуць, жыццё такое складанае, складанае, несправядлівае. Калі ты пішаш спачатку станоўчую рэцэнзію, усе пішуць, які ты класны, круты, разумны і ўсё такое, ты пішаш адмоўную рэцэнзію, і потым некаторыя з людзей, якія цябе хвалілі, пачынаюць ужо на цябе нападаць і пісаць, ты ж не крытык, ты нічога не разумееш. То бок разуменне, ўспрыманне крытыка на вялікі жаль часта залежыць ад таго, ці ты пахваліў, ці ты пакрытыкаваў. Гэта такая рэальнасць. А у вас ёсць яшчэ нейкія думкі, што б магло палепшыць? Мы з вамі абмеркавалі столькі, скажам так, прагалаў у гуманітарыстыцы, і што б магло прыцягнуць, можа быць, людзей у гэтай сферы, што б магло паспрыяць таму, каб з'яўляліся больш якасныя выданні. Вось што вы думаеце на гэты конт? Я думаю, тут трэба... Ці гэта проста дайце людзям грошы умоўна, і яны ўсё зробяць? У гэтым толькі пытанне. Калі такое казаць, першая рэакцыя, то так, дайце грошы.
Таму што я ўпэўнены, што шмат людзей, ну, напрыклад, вядома, што зараз Рада культуры атрымала дапамогу, і яна аб'явіла конкурс грантаў, але наколькі я ведаю, яны зараз задавальняюць попыт толькі 10% заявак. То бок 90% застаюцца нерэалізаваныя. І гэта ўжо паказвае, наколькі попыт ёсць. І проста няма грошай. Наяўнасць грошай сапраўды дапамагла б вырашыць шмат праблем. Але глобальна трэба, канешне, трэба змяняць сістэму культурніцкую. Ну, самае, напрыклад, проста ў літаратуры існуе НДС, дададзены вось гэты дададзены падатак на кнігі. І абкладаюцца кнігі, і там атрымуецца, што, напрыклад, беларускія кнігі яны каштуюць даражэй нашмат за расійскія. Відавочна, што яшчэ ў 10-е гады казалі, што гэта трэба прыбіраць. Зрабіць беларускія кнігі больш таннымі. Гэта зробіць таннымі, гэта дазволіць выдавацца большымі накладамі, гэта дазволіць атрымліваць ганарары. Ну і па вялікім рахунку культурная палітыка, калі, напрыклад, у ўсіх краінах Еўропы існуе інстытуты кшталту польскага інстытута, Гёте-інстытута, які прасоўваў бы беларускую культуру. Беларусі такога інстытута няма, які б даваў грошы, напрыклад, на пераклады беларускіх кніг на замежныя мовы. То бок тут з аднаго боку трэба падтрымка дзяржавы, бо дзяржава павінна быць лакаматывам, і з аднаго боку стварэнне такіх умоў для бізнес-супольнасці, каб мецэнаты укладваліся і каб гэта, ну, яны разумелі, што з гэтымі грашыма іх нічога іх не зробіць. Ну, то бок мы гаворым пра сітуацыю, якая цалкам кардынальна адрозніваецца ад той сітуацыі, якая існуе зараз. Гэта трэба проста іншая сістэма, іншая Беларусь. Бо пакуль усе людзі, якія робяць, гэта робяць хутчэй насуперак, чым дзякуючы. Добра, Дзяніс, вялікі дзякуй за сустрэчу. І вам дзякуй. Нагадаю, што гэта быў падкаст «Каля літаратуры». Мяне завуць Марыя, я рэдактарка Літрадыё. Маім госцем быў гісторык і журналіст Дзяніс Марціновіч. Іншыя выпускі падкаста шукайце на сайце праекта Літрадыё і слухайце на тых пляцоўках, на якіх вам зручна, ад Ютуба да Спаціфая. Усяго добрага, пачуемся.